Гэта вельмі папулярны такі штамп, маўляў, Напалеон парабашчаў народы Еўропы. Але ўвогуле, што гэта за лухта парабаціць народ? Бо калі мы глядзім з перспектывы звычайнага чалавека, то увогуле на Напалеона трэба было маліцца. І гэта менавіта Напалеон вызваляў звычайных людзей. Давайте паглядзім, хто гэтыя барацьбіты за волю супраць Напалеона. Вось слева направа найлепшыя барацьбіты за волю каралеўства Прусія, у якім усё яшчэ існуе прыгон на той момант. То бок літаральна абавязак сялянаў працаваць на свайго пана на пачатку 19 стагоддзя. Аўстрыйская манархія, у якой таксама існуе прыгон, і расійская імперыя, з якой вам увогуле ўсё даўно павінна быць зразумела. І вы, напэўна, чыталі, што паўсюль, куды Напалеон прыходзіў, ён прыносіў свой кодэкс. Але мы рэдка думаем, а што такое гэты кодэкс быў для звычайнай асобы. Напрыклад, глядзіце, на поўначы Італіі і на захадзе Нямецчыны, перад тым, як быў уведзены Напалеонаўскі кодэкс, вы ўвогуле-то не маглі проста ўзяць і пачаць займацца нейкай прафесіяй. Вам трэба было ісці па сярэднявечнай сістэме гільдыяў, то бок дапамагаць майстру там недзе 15, напрыклад, год, каб вам наканец дазволілі адкрыць сваю майстэрню, калі гільдыя будзе такой добрай. Калі вы габрэй, то у вас увогуле няма ніякіх правоў чалавека, вам не дазваляюць сяліцца ў некаторых мясцовасцях. Але вось прыходзіць Напалеонаўскі код, і бам, вы можаце ў будзе-які момант пачаць займацца будзе-якой прафесіяй. А калі вы габрэй, то вы наканец можаце выбрацца з гета. Калі вы селянін, то вы наканец можаце пайсці ў незалежны суд супраць арыстакрата. А калі вы з Польшчы або Славеніі ці паўночнай Харватыі, то ў вас увогуле ўпершыню з'яўляецца права нармальна пісаць на сваёй мове за доўгі час. І калі вы паглядзіце на мапу краінаў, у якіх Напалеон так разгуляўся нармальна, то бок вось гэтыя зялёненькія або гэтыя тэрыторыі пад простым кантролем Францыі, то за выключэннем Брытаніі і бадай скандынаўскіх краінаў вы можаце пазначыць, што гэта адзіныя часткі Еўропы, дзе людзі жывуць нармальна, скажем так, зараз. Колькі б там не казалі, што жахлівая была французская рэвалюцыя, што жахлівы быў Напалеон. Вы ведаеце, пераможцы Напалеона стварылі вельмі жахлівыя палітычныя сістэмы, можа, акрамя Аўстрыі. І вы ведаеце, найгоршыя рухі 20 стагоддзя, яны з'яўляюцца менавіта вось у гэтых краінах, якія перамаглі Напалеона. Таму, хто тут бароўся за волю, гэта пытанне, на мой погляд, вельмі недыскусійнае нават.